говорять, шепчуться. Хай говорять, об'ясні. шепчуться. Покладу книжку їх між листов. І що, забилося? Хай складають пісеньку для мене. Вася. Доброї раніці, сябри. Привітання, дівчинки і хлопчики. Кася, криху тише, я не чую себе за твоего крику. Что? Крику? Это ты мне перешкоджаешь. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Об'ясні. Але як же ти будеш читати одна, коли нам дали задання декламувати вірш разом? Цудовно управлюся, навіть лепш, чим з тобою. Ах так? То я пойшов від тебе. Иди собі. Назбираю листья я у дворы, что взлетели с клёника. Что там? Без поры. Привітання, сябри. Вяточка, доброй раницы. А де Лесик? Ай, пойшов некуди. Знов посварилися? За чого на гэтый раз? Ти ми вірш хотіли вивчити і разом виконати. Але Лесик так перешкоджав мені, так бубнів, що я його вигнала. Ай-яй-яй, ён, мусить, покривдився. Ну, я дома покривдився. Ну, нехай собі. Я і без його цудовно все прочитаю. Навіть лепій буде, Вася. Касечка, що ти таке говориш? Ён же твой сябар. І що? Я так само покривдилася на його. І он моє читання криком назвав. Вот що, треба покликати Лесика і вас помирить. Давай разом. Не буду. Тоді я сама. Лесик, Лесичак, вернися до нас. Б'яточка, привітання. Добрараніця, Лесічак. Я ведаю, що у вас з Касі спрэчка адбылася, але перш чым ва ўсім разбірацца, прапаную разам мульцік паглядзець. Сядай бліжэй да Касі. Ні, я лепей ближэй до тебе. Ну добра. Ну і коли ласка. І я з тобою сидіти не хочу. Бе-бе-бе. І я не хочу, бе-бе-бе. Бе-бе-бе. Може, падчас мульціка крыху супакоіцца? Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Ну як, сподобався мульцік? Сподобався. Цікавий. Дык можа вы болей адзін на аднаго не крыўдуеце? Я крыўдую. Ён маё чытанне верша крыкамі абазваў. А Кася мяне з пакойчыка выгнала. Стоп, не ўсё зразумела. Вы абодва вінаваты. Хіба можна так размаўляць з сябрамі? Вось што, пакуль вы не памірыцеся, я не буду з вамі далей праграму весці. Правда? Праўда, праўда. А хто будзе? Самі. Але ж мы з Касей не размаўляем. Ага. Значыць, ніхто не будзе. Мы будем просто так сядзець і маўчаць? А як жа гледачы? Яны ж не вінаватыя. Няўжо давядзецца мірыцца? Дзеля справы, відаць, давядзецца. Толькі дзеля справы. Ну што, на 3-4? Мірыся, мірыся і болей не сварыся. Ну вось і цудоўна. Можна працягваць перадачу. Ура! Цяпер расказвайце, што вы з самай раніцы не падзялілі. Якія такія вершы? Мы збіраліся вывучыць і расказаць табе, П'ятачка. І вам, сябры, верш, які нам абодвам спадабаўся. Як прыемна. Праўда, дзяўчынкі і хлопчыкі? Зараз раскажаце? А мы не паспелі яго давучыць. Пачалі сварыцца. Зразумела. 8-й урок. Калі спрачаешся, нічога добрага не атрымаецца. П'ята, а можа ты нам дапаможаш вершык вывучыць? Бо часу мала, а справа на месцы стаіць. З задавальненнем. Сябры, вы пакуль мультфільм паглядзіце. А мы будзем вучыць. Ага. Які верш? Вось Вось гэты. Сябры, пакуль ішоў мульцік, мы з Лесікам. З дапамогай Беяты вывучылі ўвесь верш. Толькі мы вам яго пакуль не прачытаем. Крыху пазней. Набярыцеся цярплівасці. П'ята, а мне здаецца, што вершы лепей за ўсё гучаць на адкрытай прасторы. У полі, целя возера. Так і ёсць. Вершаваныя радкі добра гучаць менавіта на прыродзе. Уяўляю, як мы з вамі каля вялікага возера разам збяромся і як прачытаем гэты верш. Дарэчы, а ў нас вялікае возера ёсць? Вядома, нездарма ж Беларусь клічуць краінай блакітных азёраў. Вось, глядзіце. Лесік, чытай. Добра. Самае вялікае возера нашай краіны Нарач. Знаходзіцца яно ў Мядзельскім раёне Мінскай вобласці. Плошча
амаль 80 квадратных километров, а наибольшая глубина 25 метров. Ого! Якое вялікае і глибокае возера! А бываюць азёры большыя за Нарач? Самое великое у свете озеро находится в Паўночнай Америцы. Называется яно Верхняе. Яго площа амаль 82,5 тысячи квадратных километров. Неверагодна! Сапраўды вельмі вялікае. А по глубине оно так самое-самое. А вось і не. Рэкорд глыбіні належыць не яму, а возеру Байкал. Уявіце, глыбіня Байкала больш за 1600 метров. Вось дык ну, якіх толькі дзівосаў на свеце няма. Сапраўды. Цікава, а у нас на Беларусі ёсць незвычайныя азёры з таямніцамі якімі, а? Зараз поглядим. Ну вось, напрыклад, недалёка ад знакамітай Нарычы знаходзіцца возера з незвычайнай назвай Бяздоннае. Ух ты! У яго сапраўды няма дна? Тады яно глыбейшае за Байкал? Ды невядома. А чаму ж яго так назвалі? Бо нікому яшчэ не ўдалося вызначыць глыбіню гэтага возера. Але чаму? Чаму? Як сцвярджаюць мясцовыя жыхары, дно возера Бяздоннага нібы жывое і можа сплываць з-пад ног у любым месцы вадаёма. Чакайце, гэта як? Ніхто дакладна не ведае. Аднойчы аквалангісты вырашылі даследаваць дно гэтага незвычайнага возера. Ну-ну, і што? Праз 5 хвілін яны з жахам вынырнулі. Чаму? Аквалангісты расказалі страшную гісторыю пра вялізную рыбу, што жыве на дне возера. Як толькі яны пагрузіліся, рыба нібыта кінулася на іх. Можа, там жыве кіт? Наш беларускі кіт з возера Бяздоннага. Гэта наўрад ці. Шкада, могла б быць сенсацыя. Тады хто іх напалохаў? Мяркую, звычайная вялікая рыбіна. А ў страха, як усе ведаюць, вочы вялікія. Ага. Ну так, уяўляю, як аквалангісты з вады выскоквалі. Добра, што паспелі. Вось так спробы вызначыць, якую ж глыбіню мае возера Бяздоннае, аказаліся беспаспяховымі. Усё роўна вельмі цікавая гісторыя. І так захацелася сваімі вачыма паглядзець на гэта незвычайнае возера. І мне. І мне. Сябры, а чаму б нам туды не адправіцца? Паснедаць і ў дарогу. Ура! Толькі ўмова, вымяраць глыбіню возера не будзем. Згода. Не хочацца, каб нас тая рыбіна ўхапіла. Будзем збірацца. Ага. А пакуль снедаем яшчэ адзін мульцік. А пасля яго, перад развітаннем, абяцаны верш ад Касі і Лесіка. Таму нікуды не разыходзьцеся, сябры. Ну што, усе гатовыя да выступлення нашых самых таленавітых зайцоў? Касі і Лесіка. Тады завеса. Верш. Назбіраю лісце я у двары, што зляцелі з клёніка без пары. Пакладу ў кніжку іх між лістоў. Хай ляжаць аціхлыя каля слоў. Хай гавораць, шэпчуцца аб вясне. Хай складаюць песеньку для мяне. І для мяне. Для ўсіх. Ну што, збіраемся ў падарожжа? Збіраемся! Толькі развітаемся з гледачамі. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрага вам дня, сябры! Да сустрэчы зранку! У нашым добраранку!